Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Всім добрий вечір, Сяржук, як завсёды прыемна цябе бачыць тут зноў. Як завжди, то взаємно. Вось помніш, ты калісьці пытаўся ў мяне, што трэба зрабіць. Я завжди напружуюся, коли ти питаєшся, і що я у тебе просив запитатися. А потім висвітляється, що я у тебе гэтага не просив. Ну давай. Ты не памятаеш. Што трэба зрабіць, каб у эфіры быў твой бенефіс? Увесь дзень толькі ты на экране. Увесь день толькі я на экране. Ну, гэта ці сумнае падзея нейкае павінна быць, напэўна. Ці нейкі юбілей. Вось, нейкія угодкі павінны быць. Ну, юбілею ўжо было шмат у цябе. Ну, вось, трэба шмат гадоў сумленна папрацаваць на тэлебачанні. Трэба зрабіць нейкі ўнёсак, служыць нашаму тэлеканалу. І, магчыма, будзе твой бенефіс. Шановні телеглядачі, не хвалюйтеся, сьогодні не мой бенефіс і не Івана, а ось у кого зовсім недавно був бенефіс у нашому городі, ви зараз довідаєтеся. Яшчэ раз добрый вечер, шановні телеглядачі. І ўжо зараз не таямніца, у каго у нас быў бенефіс зусім недавно. Гэта вядучы майстар сцэны наша Вольга Маханькова. І яе сябар, і таксама вядучы майстар сцэны беларускага тэатра «Лялька» Алексей Макарскі. Добрый вечер. Добрый вечер. Мы уже размаўлялі про тое, што Алексей ён будзе каментаваць, і ён сказаў, што яшчэ, ну, могу просто так пасядзець. Але я думаю, што не атрымаецца просто пасядзець.
Ну, пачнем з таго, што на сайце тэатра «Лялька» напісана такое, што Ольга Маханькова падтрымлівае самыя неверагодныя прапановы рэжысёра. Да, рэжысёрскія прапановы. Дык вось, якая была самая неверагодная прапанова? Была. Толькі, напэўна, не рэжысёрская, а гэта хацела я. У нас быў такі спектакль «Кот у ботах». І я там іграла прынцэсу, недапрынцэсу. І вось у гэтым спектаклі я вельмі... Я разумею, пра гэта трэба асобна, што пра прынцэса, недапрынцэса. Да, яна так і называлася «Прынцэса, недапрынцэса». І ў гэтым спектаклі мне вельмі хацелася лятаць. Лётаць па-беларуску, так? Можна і лятаць. Вось, ну, лётала моя лялька, прынцэса. Але мне вельмі хацелася лётаць. Я нават дамаўлялася, падыходзіла да рэжысёра і казала: «Віктор Игнатович, давайте нацягнем нейкі канат». Я вось так стану на край сцэны. І так гледачы сядзяць, а я так нагамі штурхнулася ад сцэны і паляцела. Яны так глядзяць, я так лячу. Такі кружочак зрабіла і на сцэну прызямлілася. Ён кажа: «Ты што, здурнела? Як ты будаш лятаць?» І вось я гэтым пытаннем і сваёй прапановай даставала гэтага рэжысёра. І калі вось мы рэпеціравалі, гэта прыкладна месяц, так, мне ўвесь час снілася, што я лётаю. Гэта былі такія дзіўныя рэпетыцыі, калі я лётала. Вось. Гэта было такое незвычайнае. Але толькі ў сне і ўсё, да? Так. Таму, калі быў мой бенефіс, гэтую мару я здзейсніла толькі ў другім плане. Я лётала на сцэне, але, як бы вы сказалі, у чорным кабінеце. Мы рабілі такі эфект, калі гледачы бачылі мяне, я лётала на сцэне, але не бачылі тых артыстаў, хто насіў мяне, падымаў мяне і рабіў гэты палёт. Не, ну все правильно, это же ваш бенефіс, навошта вы бачыць. Я только могу дадаць, што Ольга, калі мы увогуле ставім спектакль які-небудзь, нават да мастака можа падысці і сказаць, што ў мяне ёсць яшчэ гэткія рэчы, гэта. Мастак кажа: «Уже хопіць, ну давайте яшчэ гэта адзенем, давайте гэта». То есть только так, Ольга... І ўсё прапановы. Прапановы, заўсёды прапановы. А яшчэ у нас есть такая чароўная, как-то, чароўнае сховішча, дзе ляжаць лялькі, спісаныя з іншых спектакляў. Рэквізіт. Яна 25-я. Я бяру ключ і нешта адтуль нясу. Потым Клімчук кажа: «Маханьковай забараніць даваць 25-й ключ». Таму што яна ўжо вынесла ўсю эту нашу чароўную... Нічого ў гэтым сховішчы ўжо не засталося. Так. А сапраўды, а што адтуль можна унесці? Ляльку? Ну, ведаеце, што там такі склад рэквізіту? Не ведаю, не бачыў. Там акрамя лялек шмат. Лялькі ж жывыя, яна ратуе іх. Так, тыя лялькі, якія ўжо не працуюць, так, яны там захоўваюцца. Але таксама там захоўваецца яшчэ рэквізіт. Ну, напрыклад, такія лялечныя, як там кнігі, нейкія вопраткі для лялек. Бутэлькі там падобныя. Бутэлькі. Вось у нас ёсць такая бутэлька, скажы, Лёша, добрая такая бутафорская, такая бутэлька. Яна не сканчаецца ніколі. Так, яна ў нашых капусніках вельмі часта можна сказаць, шмат выручала. Выкарыстоўваецца. Так, як рэквізіт, толькі як рэквізіт. Вось. Мы верым. Так. У нас там ёсць такая, напрыклад, рыба. Яна мне вельмі падабаецца, такая вялікая рыба, бутафорская. Калісьці у нас быў спектакль «Аладзін». Так, мы таксама выкарыстоўваем. Ну, там шмат рэчаў, якія потым можна яшчэ раз А потым мы яшчэ думаем, можа Ольга ходзіць туды і размаўляе з імі, мы ж не ведаем. Можа плачацца ім. Можа. Не, з імі ж можна А размаўляць. можа яны і плачуцца ёй. Можа яны ёй. Так можа быць. Типа: «Оля, бяры, ідзі, нясі нас». Ну так. Не, ну так бывае. З тымі лялькамі, якія у нас такі спісаныя, так? Вось, мы робім нейкія нумары.
Напрыклад, у мяне ёсць такая лялька, абезьяна. Малпачка такая. Малпачка, так, малпачка, вось. І я з ёй рабіла такі нумар, яна ў мяне была Мерлін Монро. Вось, яна выходзіла, я ей зрабіла такую прыгожую вопратку, такую прыгожую. Як у Мерлін. Так, як у Мерлін. Все такое прыгожае, як у Мерлін. Вось, нават у яе была такая цыгаретка. Яна і так курыла павольна і спявала песню. Happy birthday to you. Але гэта спявала малпачка. Гэта такі цудоўны нумар Можна быў. сказаць, што лялькі, якія спісаныя, і ты імі працаваў, ты прывыкаеш да гэтых лялек. І таму хочацца неяк вярнуць іх, хаця, ну, і таму мы выкарыстоўваем іх у капусніках і прыдумляем нейкія другія для існавання нумары. Ну, скажем, прадліць ім жыццё яшчэ. Вось так. Ну, уявіце сябе, як Віктор Ігнатович будзе шчаслівы, калі вы прапануеце зрабіць музей з гэтых лялек. Не, так у нас у тэатры ёсць музей. Ну, а ёсць жа і ты, якія не трапілі самым 25-м. у 25-м. Не, ведаеце, што вось той музей, які ў нас ёсць, так? Ну, Ён невялічкі такой музей. абнаўляецца. Нейкія лялькі, якія там пастаялі, Іх у 25-х. гледачы іх пабачылі, мы іх адкладваем. Потым другіх лялек дастаюць і неяк зноў Як другія лялькі у магазинах акцыя, Да. гэта скидываецца, новае нешта прывозіцца. Чорная пятница. Да. Ольга, а глядзіце, вы сказалі, што мара была палятаць там, так? І скажу, што вось адштурхнуцца ад сцэны і паляцець. Аж все ж таки пачнем вось з самага пачатку, што падштурхнула на сцэну. Адштурхнуцца ад сцэны, гэта ўжо калі прыйшлі на сцэну, а што падштурхнула на сцэну пайсці? Ну, все, як і... У тэатр, мы ж адразу скажем, у 93-м годзе прыйшлі, так? Ну, напэўна. 25 год таму. Я не лічыла. Ну, выбачайце, мы падлічылі крыху. Да. Дык што падштурхнула пайсці на сцэну? Ведаеце, што у мяне там на той час ужо працаваў муж, Александр Маханьков. Ну, Так? это любимый актер Ивана. Ён з ім вырас. Вось. А я тады сядзела у, як это называецца, декретный... У дэкарэтным адпачынку. Адпачынку, так. Адпачывалі. Ну, Вось, ці гэта можна назваць Такі адпачынкам? адпачынак так сабе. Да. І я наведвала тэатр, з ім прыходзіла, глядзела спектаклі, які там адбываліся. І вось мяне вельмі зацікавіў гэты чароўны свет лялечны. Таму што тое, што адбываецца ў лялечным тэатры, вось ведаеце, больш нідзе і ніколі не адбываецца. А я думаю, што партнёрша, не, прыйшлі дадому, не ведаеш, Саша? Я б там лепей глядзелася по гэтай ролі. Не, ніколі такога не было, ніколі. Было другое. Калі я сядзела і глядзела спектакль «Папялушка», а у мяне на руках быў, як зараз памятаю, 6 месяцаў было майму сыну, і я так глядзела, я яго так трымала, а актрыса Светлана Лунёва выконвала галоўную ролю Золушкі, Папялушкі. Мне так гэта падабалася, гэта было так незвычайна, гэта было так чароўна. Там на сцэне была такая вялікая карціна, такая рама. А вось у гэтай раме неверагодным чынам лёталі лялькі, адбываўся сюжэт. Гэта быў як мульцік. Там у чорным кабінеце працавалі людзі, але я іх не бачыла. Толькі лялькі рухаліся, і там нешта такое адбывалася. І такое было захапленне. І першае, што я пра сябе падумала, я таксама хачу. Ніякага такога ж там хтосьці лепш. Просто мне хацелася такога ж. І вось, ведаеце, калі я прыйшла ў тэатр, адпрацавала год, і Светлана Лунёва там па сямейных абставінах пакінула наш тэатр. І мне прапанаваў рэжысёр іграць гэту ролю. Вот, уяўляеце сабе, вось моя мара, яна здзейснілася. І так хутка. Да, праз год.
І не было часу там доўга ўвадзіць мяне ў гэты спектакль. 3 дні на ввод. Святлана мне перадала сваю ролю з памаркамі, там, што трэба выконваць, што даваць, все. Мне далі ляльку гэтую цудоўную, паказалі, як яна рухаецца. Ну, 3 дні і ўсё, і ўперад. І так падштурхнулі, працуй. Я так выйшла і вельмі доўга працавала ў гэтай ролі. А вы пытаецесь, чаму я там? Ну, вось. Все зразумела. Ну. Зараз все зразумела. Алексей, вы памятаеце першую сустрэчу з Ольгай сваёй? Конечно, памятаю. Цікава. Я ў 98-м годзе скончыў училішча мастацтва і адразу накіраваўся сюды ў ляльку. Вот. Гэта быў таксама свядомы так выбар? Училішча мастацтва, як скончылі, нас накіравалі ў Глубокскі раён, там у ДК, ну, кожны хто куды. Ну, але павязло мне, у лялькі было, вот, як яна сказала, некалькі акцёраў, не толькі Лунёва пакінула, там яшчэ, і таму быў нейкі набор, які маглі ўзяць. І таму мы прыйшлі праслухоўвацца, і, ну, неяк нас узялі. Хаця я там не дуже добра паказаўся, ну, гэта ўжо... Не, Алексей, гэта было море абаяння. І адразу неяк, ну, мне неяк было, ну, страшна, можа, крыху, але адразу мяне калектыў, ну, прыняў, і гэта мяне падкупіла, што я не думаў, што... Ну, мне расказвалі пра акцёраў, як там можа быць, там то ўсё, але ў нас калектыў, ён, ну, і па сягонняшні дзень, мне здаецца, што наша трупа вельмі такая сплачоная. Яе, нават не толькі я, там адмечалі ў другіх тэатрах таму. Ну, першае, я не ведаю, я таксама у Золушкі я працаваў, але ў чорным кабінеце, як казалі. Але яго ніхто не бачыў. Але я добра запамятаў гэты момант у чорным кабінеце, мне надо было камін вынесці, і я ніколі не ведаў. І са мной працаваў яе муж, Саша Маханькоў, ну, і хто першы раз працуе, надо ж нешта было зрабіць, каб я не так гэта зрабіў, як... І яны ўзялі ў камін, мне грузы наклалі. А тут мой выход, я схваціў камін і елі, і упаў там. Вось гэта мой такі першы момант. А так... Дарэчы, вось гэтыя розыгрышы яны працягваюцца і дагэтуль, калі прыходзіць? Конечно. Гэта толькі над новымі ці вось... Не, мы можам і над старымі. Але калі яны ўжо ведаюць гэты нумар, няма сэнсу. Трэба нешта новае прыдумаць. Конечно, шкло мы ў бацінкі не... Не, ну... Але штосьці з гурта «Ленінград» можна і падглядзець, так? Тым больш, што чорны кабінет, давайте патлумачым хуценька тэлегледачам. Чорны кабінет — гэта калі на сцэне ўсё чорнае, так? Ну, чорнае адзенне сцэны чорнае. Так, і людзі, якія працуюць, яны апранутыя ў чорны бархат, і іх не бачна, таму што ў них такія... І нават калі ёсць святло, таксама не бачна. Не бачна. Яно так выстаўлена, святло, што мы іх не бачым. А ёсць, як у нас кажуць, жывы план. Гэта тыя людзі, каго бачаць. Побач з тымі, каго не бачаць. Гэта вось такі чырвоны свет. Гэтым усім карыстуюцца ілюзіяністы. Тое, што мы фокус бачым, так? Як там кагосьці рэжуць, там нешта адкрываюць, адчыняюць нейкія скрынкі, а там нічога няма, там нешта з'яўляецца. Гэта на самой справе чорны кабінет. Усё. То есть, што трэба За бачыць 20 год нікога не зарэзалі. І ў Куперфільда пустыя залі. Нет, а Куперфільд таксама лётаў. Гэта чорны кабінет, але больш прафесіянальны, зроблены. І там больш людзей яго насіла. І, ну, напэўна, там больш прыстасаванняў. Але гэта, на самой справе, лялечны фокус, ну, скажем так. Абсалютна. Вось яна як. А яшчэ вось нашы такія фокусы лялечныя, драматычныя рэжысёры вельмі любяць, ну як гэта, падбіраць, прымяняць. Прымяняць на сябе? Не, ну, напрыклад... Сабе забіраць. Ну, напрыклад, вось Марк Захараў,
у яго ёсць такі спектакль «Памінальная малітва», да? Так. І вось калі вы яго уважліва, ну, тэлеверсію пабачыце, да, то там ёсць такі момант, калі ўся гэтая радзіна стаіць, так, а над імі ляціць птушка. Так вось гэтая птушка, якая над імі ляціць, гэта лялька. І зроблена яна па нашым законам, ляціць яна па нашым законам. Я вось бачу наш прыём, які, ну, у драматычным тэатры Ну, я вам карыстуюць. больше скажу, я таксама люблю чорную вопратку, тому что не такі шырокі адразу. Неяк Не, странней. ну там тыя людзі, які ў чорным, іх ніхто не бачыць. Стройныя, ці не вельмі. Тым задача, каб не бачыць. Ну добра, мы зараз пра чорны кабінет даведаліся, зараз самы час даведацца, якія мерапрыемствы у нас у горадзе будуць адбывацца, паглядзім афішу, а потым ужо вернемся, я думаю, да нашых там лялькі у нас ёсць. Золотое кольцо Витебска-12 представляет персональную выставку вышивки Ларисы Колесниковой «Душа с душою говорит». Автор выставки долгие годы радует родных, знакомых и зрителей своим творчеством. На выставке автор представляет 53 картины, среди которых живописные сельские и городские пейзажи, цветочные композиции и красочные букеты, жанровые сцены и копии произведений мировой живописи. Выставка работает с 10:00. Витебский районный историко-краеведческий музей приглашает на юбилейную выставку живописи и графики Владимира Витко «Витко-95». В творчестве художника нашло место визуальное воплощение философских размышлений о коллективизме, безжалостно обезличивавшем человека, феномене массовости умов и неудержимой свободе духа. Выставка открыта с 10:00. Концертный зал «Витебск» представляет спектакль «Увертюры Россини» от Spellbound Contemporary Ballet, Италия. Спектакль прославляет творчество и личность Джоаккино Россини и приурочен к 150-летию со дня смерти выдающегося итальянского композитора, безумного и опьяняющего гения, раздираемого глубокой меланхолией. Сильные и энергичные личности, создавшие музыкальные произведения, наполненные вечной абсолютной благодатью. Начало в 19:00. Вось такія цудоўныя мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе. І, як вы заўважылі, у нас ужо з'явілася яшчэ адна госця за нашым сталом. Прыйшла таксама з беларускага тэатра «Лялька». А хто гэта за гераіня такая вось какетка? Нам Вольга раскажа ўжо падрабязней. Да, я прыйшла. Што гэта у вас? Гарбата? Не падыходзіць? Ну, не ведаю. Колер падыходзіць. А кава? Ён мне да твару. Буду піць. Ну, на самой справе, гэтая лялька, гэта моя першая роля. Вось, я толькі прыйшла ў тэатр, і гэта моя першая роля, роля страусіхі ў спектаклі «Дапытлівы слонік». Калі мяне бралі ў тэатр, мне рэжысёр сказаў, калі ты вельмі добра пакажешся і знойдзеш сваю нішу у гэтым тэатры, мы прадоўжым з табой кантракт. Калі не, расстанемся. Ну, вось гэтая цудоўная лялька мне дапамагла застацца ў нашым тэатры. Вось яна такая цудоўная, яна можа чысціць пер'е. Ой. Яна такая кукетка, можа чытаць. Што у вас там написано? Якое пытанне? Ага. Там неразборліва. Зразумела. Ну, яна нават можа падысці да вас. Ой, і прычысці. Да. І вам пачысціць пер'е. Асцярожна, гэта ўсё глядзіць жонцы. О, прабачце. Прабачце. Ну, вось. А якім голасам яна размаўляе? Вось як вы пачыналі, так? Ну, я б сказала вельмі такім... Все, дастаткова, зразумела. Не ведаю, якім. Вы ведаеце, іноді пытаюць, там, просяць, скажы, як ты гаворыш. Гэта так складана, таму што ты можаш гэта рабіць толькі з лялькай.
Разумею, мяне таксама пытаюцца, скажы што-небудзь на французскай мове. І, Ну, я магу толькі французу сказаць, навошта табе І ў ведаць? Францыі. І ў Францыі. Вось калі Что гэта тут ўсё увидеть, супадзе, откуда по-французски? я вас добра разумею. Ну так і з лялькамі. А яна змянялася вось з цягам часу, но я не ведаю, усе жанчынкі любяць змяняць аксесуары нейкія, выгляд, вопратку. Ведаеце, што было такое ў яе. Вось гэтыя панчохі Як завжди у дівчат попорвалися. порваліся, да. І А потім з нехто цягам часу мальці бігали, набивали. ёй зрабілі новыя панчохі. Бачыце, якія вельмі добрыя. Цудоўна. Вось. А так усё астатняе гэта ўсё першазданнае. Як яна была створана, такая яна ёсць. Яна так адчыняе пашчу, закатвае вочы. Бачыце, ўсё як было, так і ёсць. Ну, у нас лялькі мяняюць вопратку толькі тады, ну, это, хутчэй за ўсё, это Новы год, калі у нас, ну, калі нешта можна дазволена, а так у нас не дазволена нешта на лялькі адзяваць там і таму. То есть, як здалі... Не, ну так гэта яно. вобраз, які Ну, вобраз, быў які прыдуманы. павінен быць у спектаклі. І мы вельмі так добра адносімся да нашых лялек. Яны працуюць, вось гэтая лялька вось працуе, ну, колькі? Так і працуе. Больш 20 год. Да, так. Ну, калі гэта была ваша першая роля, 25 год, прабачце, што Да, нагадаў. вибачайте, ми знову Нет, нагадаємо. так вось ёй 25 год, усяму гэтаму. Вот ведаеце, і гэтым пёр'ям, і ну, ўсё, вот такое, якое яно было, такое яно ёсць. Видатно виглядає. Да, Так у нас усе так як лялькі наша выдатна Ольга, так, выглядаюць. Ну, так. А розмовляєте, до речі, от, перед спектаклем з ляльками своїми? Ось і Ольга, і ви, Олексій. Ну, нешта такі контакт там перед спектаклем. Не, мы з імі не размаўляем, але мы іх бярэм, так, і працуем з імі. Таму што кожная лялька павінна яшчэ, як у нас кажуць, хадзіць. Ну, перед спектаклем у нас заўжды ёсць распеўка. Пасля распеўкі, хвілін 30 у нас ёсць до спектакля, і мы бярем каждый сваю ляльку, які нешта там прайшоў, нешта там, нейкі тэкст, каб, пачуваць. Все, контакт ёсць, все, працуеш, і все. Вось яно як. А яшчэ, мне здаецца, яна на мяне падобная, правда? Можно сказать, Копия. вылитая. Копія. Я, калі бяру нейкія лялькі, мне здаецца, гэта копія я. Потым нейкая другая лялька, яна ўжо другая. І мне кажется, гэта таксама моя Зноў копія. моя копія. То есть у мяне ў тэатры... Зливаются актеры. Ну, усе ж кажуць, што як гэта гадаванцы падобныя на сваіх. Ну, як там і Так. собаки на господарстве. Так, так. А было такое, што лялька не падабалася, не атрымліваўся контакта з ёй? Было. Это коли вот... Это Алексей, так Ольга так, ага. Что Не-не-не. там было? Мне цікава. Гэта у мяне апошні спектакль, які у нас зараз паставіў Міша Клімчук, «Казкі про казку», і таму там ёсць роля у мяне таракана, мадагаскарскі прусак. Выдатная роля, выдатная. Ой, у мяне просто не шла, я не мог знайсці нейкае там зерне, і я думаю, навошта я его зусім узняў. А потым мне надо глядач. Калі ты рэпеціруеш і няма гледача, не так атрымліваецца. А так ты атмасфера нейкая ёсць там, таму і... За гэтага мадагаскарскага прусака наш Лёша атрымаў усе магчымыя ўзнагароды у гэтым годзе. Усе магчымыя і немагчымыя. Таму у нас у трупе хочуць зараз усе гуляць гэтага прусака. Так. А, гэта атрымліваецца другая такая рэжысёрская праца, так? Міша, першы была «Город клоуна Піка», а зараз... Это уже трэця. І казкі про казку ўжо таксама звазілі некуды. Не, это толькі здалі мы у пачатку сезону. Яшчэ нікуды мы не вазілі. А як вось ставіцеся... Мы у Ольгі не даведаліся. Было такое, што у вас не было контакту з лялькай? Ці заўжды вось, адразу все, вылетая я, і ўсё нармальна? Ці былі такія, што трэба было там неяк наладзіць контакт, угаварыць, да, давай-ка ўжо папрацуем, даражэнькае, ці даражэнькі. Справа ў тым, што не тое, што не было контакту, а ты не ведаў, якая яна. Ты не ведаў, як яна гаворыць, як яна смяецца, які характар. Вось лялька і лялька. А былі такія, калі ты знаходзіў паходку, як яна ходзіць, як яна сядае. Гэта для лялькі ўсё важна. Вельмі. Як яна смяецца.
Вот усе лялькі у нас смеются по-рознаму. Играе один артист, а смеются яны по-рознаму. Чаму? Вось у мяне, ведаеце, была такая лялька-мышка, такая маленькая-маленькая. Яна неяк так была зроблена, што я калі ўбачыла, я першае, што падумала, што перед тым, як нешта казаць, яна павінна рабіць так. И она весь час так бегала и говорила: а ты там был? А ты там был? А ты что там? И она... Познаюся жука, ён таксама. Да? Вот. И... Таму ёсць такія лялькі, якія адразу ложацца, ну, ролі нейка атрымліваюцца, а ёсць такія, што ты можаш сыграць і 1, і 10 можа спектаклей, толькі тады нешта атрымліваецца. Трэба пабадацца. Канешне. Ну, адразу, ну, я не ведаю Ольгу, у нас, можа, у яе по-другому, ну, мне здаецца, што все роўна, ну, трэба бадацца з гэтай лялькай. Ну вось цікава, калі гэта ўсё прыдумляецца, з'яўляецца, вось гэтае жыццё, вы, новая лялька, а потым, калі ўжо ўсё прыдумалі, і калі ўжо і роля вядомая, да і спектаклю гэтаму не адзін год, цікавасць застаецца да гэтай лялькі, ці будзе наступная і будзем прыдумляць нешта новае? Безумоўна. Ведаеце што? Гэтая лялька, яна ж не знаходзіцца сама па сабе. Вакол яе ёсць другія лялькі, артысты другія, дэкарацыя, яна тая ж, но можа нешта здарыцца. Так? Мне, напрыклад, было з гэтай лялькай, калі я пайшла назад у дэкарацыю, так? І там яна незручна стаяла, я просто завалілася. Гэта было так чароўна, таму што я як стаяла, вот як у кіно паказ, і так... Ну, глядач падумаў, што так і трэба. Толькі ногі, вось так. І я ляжу з гэтай лялькі, таму што яна ў мяне ў руках, устаць я не магу. Падбеглі артысты, яны Ну, мы мяне таксама падымалі. завалілись толькі ад смеху. Да. Но гэта ж нешта адбываецца, і кожны раз нешта новае. Ну, я такую недарэчнасць расказала, но на самой справе гэта так. Ну, працуючы для дзетак, вельмі цяжка стрымацца ў момант, калі падаеш, каб нешта не загучала, каб радзіцелі не пачалі пляскаць. Каб нешта не сказаць. Каб нешта не сказаць, такое, чаго не трэба сказаць. Вось за мной ёсць яшчэ адна лялька. Давайте, можна вось... Можа, Алексею лепей? Ну ладно, ну я пасяжу ўжо. Ты пасядзі з ёй, а я вось зараз вельмі асцярожна. Вось так, ласка, перадаю вам. Гэта хто? Гэта прынцэса. Ну гэта прынцэса, не прынцэса, не да прынцэса. Не, гэта такая сапраўдная прынцэса, такая сапраўдная. І яна прыгожая вельмі. Гэтая прынцэса марыянетка, яна умее шмат чаго рабіць. І гэтая прынцэса, напрыклад, вось гэты веер, які вы зараз бачыце, гэта моя прыдумка. Таму што яна... Вы падказалі мастаку такую задумку? Так, я прыйшла і сказала, я хачу, каб у яе быў веер гэты. Таму што мне здавалася, што гэта дабавіць ёй нейкую краску, таму што лялька не выражае эмоцыі, так? Калі яна смяецца, ці ганарыцца, ці ругаецца. А вось гэтая моя прынцэса, яна там і плакала, і смяялася. І мне казалася, што калі вось так прыкрываць твар, то гэта будзе ўсё здавацца больш натуральна. Ну, мастакі адразу ішлі насустрач. Не было Ведаеце, такого, што я не ведаю, у якім кабінеце сядзіць мастак, што адразу, калі Маханькова, адразу на ключ. і такое было. Такое таксама было. Наш вельмі цудоўны Александр Сергеевич, было ён калісьці сказаў, што Маханькоў да мяне не пускаць. Такое таксама было. Напэўна, я шмат прапаноў вось рабіла, і яму гэта надакучыла. Але ён у нас цудоўны, і бачыце, як можна стварыць такую цудоўную ляльку, яе прыдумаць. У яе рэзаныя ручкі, гэта дрэва. Вось каждая ручка, каждый вось гэты пальчык так выразаны. Яна цудоўна рухаецца. Вось бачыце, як яна рухаецца. Яна можа танчыць. Яна можа сядзець, гэтая лялька. Так? Яна можа кудысьці глядзець, яна можа нешта рабіць.
такая цудоўная лялька. Абшываюць нашы мастакі-бутафоры, робяць такое прыгожае ей адзенне. Ну, вось. Ну, вось я калі перад пачаткам праграмы спрабаваў з гэтай лялькай што-небудзь зрабіць, яна такая была ў мяне нервовая, нешта не атрымоўвалася, і я дзёргаў за ўсё гэта. Адной рукой, так гэта можна ўсё рабіць? Ну, вы ж бачыце, я раблю гэта адной рукой. Вось, а мне і дзве не хапіла. Не, ну, гэта ўсё... З гадамі. Так. 25 год, і вы рэпетыцыямі. будете таксама. І будзе бенефіс, пані, І нарэшце. все будзе таксама. Не, ну бенефіс пока рано, зараз зробім невялічкую паузу. У нас ёсць сюжэт, наш спецыяльны праект, які мы падрыхтавалі да стагоддзя нашага краязнаўчага музея. Называецца праект «100 скарбаў Віцебска». Унікальныя музейныя прадметы з усёй вобласці, яны выстаўлены ў экспазіцыях або захоўваюцца ў фондах. І сёння чарговы экспанат, зараз паглядзім, а потым працягнем размову. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Такие уникальные музейные предметы вы можете поглядеть у нашем областным краезнаўчым музеі. А мы зараз не з музейнымі прадметамі, не экспанатамі, з жывымі людзьмі, з сапраўднымі акцёрамі беларускага тэатра ляльку будзем працягваць размову нашу. А скажыце мне, калі ласка, і Ольга, і Алексей, вось падабаюцца вам гастролі больш, ці свая сцэна ўсё ж такі яна вось родная, і толькі на ёй можна сыграць на выдатна? Вось без нейкага хвалявання, калі ты на чужой сцэне, нейкім чужым горадзе, чужыя людзі побач. Ну что, Ольга, скажешь? Конечно, лёгка. Лёгка. Не, нам наша сцэна вельмі падабаецца. І ўсе спектаклі, якія мы паказваем, яны зручна зроблены для гэтага, ну, для гэтай сцэны. Дэкарацыі, гэта ўсё важна. А калі мы кудысьці едзем, то там умовы розныя. Калісьці бывае сцэна задужа вялікая для нашага спектакля. І мы там такія маленькія, губляемся, як кажуць. А ёсць такія, дзе нам месца мала. Мы разысціся не можам. Размахнуцца. Так, і такое ёсць.
Але ведаеце, гастролі гэта іншае, гэта ўражанне. Гэта мы... Это нейкія здарэнні, якія потым ператвараюцца ў байкі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне І акцёраў. такое. Рознае бывае. Потым гэта нейкія ўзнагароды, таму што мы ніколі не прыязджаем ад, ну, нават не ведаць гастрольная дзейнасць, а вот Фестываль. у фестывалі. Мы часта ездзім на фестывалі, і мы прывозім шмат узнагарод. У нашага мастацкага кіраўніка Віктара Ігнатовича ўжо няма куды іх складаць. Кабінет застаўлены ўвесь узнагародамі, граматамі. Мы нават не ведаем, куды размяшчаць. Вось у нас была узнагарода такая ў Загрэбе, да? І нам далі такую, яна была ў выглядзе вялікай лялькі. То есть была галава лялькі, дальше Тулава такая нейкая. грамата, якая А, раскрывалася, і былі тут рукі і ногі. Яе, калі наш мастацкі кіраўнік убачыў, ён першы що сказаў, куды мы яе паставім? Таму што, ну, на самой справе у нас шмат гэтага. Таму, ну, вось, я адказала на ваше пытанне. Адказалі, не пакажу. А я не бачу ўсё А роўно. Ольга, глядзіце, ну, усе ведаюць, што і муж, і жонка вы з Александром, так, і разам працуеце ў тэатры. А дома размаўляеце пра тэатр? Ці гэта такая тэма табу? Дома пра працу, пра тэатр? Ні-ні. Не, ну нам хапае размаўляць пра тэатр у тэатры. Дадому, калі прыходзіш, ёсць два варыянты. Зусім не размаўляць. Ці практыкаваць гэты чорны кабінет і пілаваць. Не-не. Да, Не, да. Ольга кажа правду, тому Правда. Саша мне говорив, я так само мне, ну я кажу, як ти можеш, і дома, і, ну, то есть увогуле, а зараз Ольга, як здала на прави, яны і машину яшчэ дзеляць разом, ну, то есть, ну, як кажуть, не разлей вода, так? Ну, мне Саша сказав, що дома про театр, ну, просто не то, що там умови ніякі, просто не говорите і все. І там, Не, ну нам хапае на конечно. працы. Ну што ж яшчэ і дома пра гэта. А слухайце, вось сын же, Мікіта, так? Так. Ён не абраў акцёрскую прафесію абсалютна. А гэта вы адгаварылі неяк? Ці ён Не. проста ўжо за вось сваё дзяцінства так наеўся гэтым тэатрам, што там абыходзіць там нейкі? Ну, наеўся гэта адно, а другое, ёсць здольнасці ці няма. закармілі вы яго у дзяцінстве. Ну, мне здаецца, ён адразу зразумеў, што ў яго гэтага няма. Ну, але спрабаваў ён гэта? Не, ніколі, ніколі. Ён, ведаеце, яму так тэхніка падабалася, тэхнічныя такія наклоннасці ў яго былі, што нават калі вось ён вучыўся ў інстытуце, так, там КВН, гулялі там нешта такое, ён то на музыцы сядзеў, то з камп'ютарам там нешта такое, вось там ён дапамагаў, а вось каб самому выступаць, ніколі не хацелася. Ну, неяк так. І у нас, здаецца, у кожнага, у каго ёсць дзеці у трупе, ну так, толькі ў дзяцінстве яны хадзілі на спектаклі, а так у кожнага свая там прафесія, неяк, ну... Не, потым гэта складаная прафесія. Дзеці гэта першыя бачаць і уяўляюць, наколькі гэта складана. Ну, просто мы ж ведаем, колькі такіх дынастый ўжо, так, так. якія выраслі за кулісныя гэтыя дзеці, так, і глядзячы, яны ўжо там з дзяцінства іх у спектаклі некуды вводзілі. У нас такіх дынастый... Ну, Віктора Ігнатовича. Ну, Клімчукі, Клімчукі. так. Ну, бачыце, трэба яшчэ і здольнасці, жаданне. Ну, няма жадання, значит. А што наконт кіно? Вы скажыце мне. Ну, зразумела, у Шагал Малевіч знялася, напэўна, добрая палавіна увогуле гараджан Віцебска, так. А вы ж таксама былі яшчэ заўважаны ў кароткаметражным фільме, так? Так. Быў, як ён, «Унося ногі» или «Хочу в Париж». Там шмат чаго было. Ведаеце, што... Просто Сергей Толкач у нас быў таксама, ён там так у кароткім метры зняўся, прычым паспяховы, і гэты там фільм, ну, сапраўды прагрымеў там на еўрапейскіх фестывалях. Хацелася яшчэ вось і Ольга, і Алексей дзе-небудзь у кіно? Не, ну что вы кажете, вот снялася? Давайте я вам расскажу, где я не снялась. Знаете, вот это мне больше подобается. Потому что, як это, кастинг, да, сейчас модное такое слово, кастинг на Каменскую. Так.
мы проходили Каменская 8. Вот. И калі быў ўжо кастинг, я уже шла для того, каб ну, посмеяться, ведаеце? И там, значит, тебе здымаюць, потом, калі вы хочете нешта сказать у камеру, скажите. Я уже казала, я вельмі добра играю роль трупа. Буду ляжаць тихонько, нічога не говорить. Только А яны возьмите. на 8-м сезоне шукали Каменскую? Нет, там и шоу Каменскую. отбора. Кого обвести крейдой? Да, ну там криминальные У сериал истории. у Каменскую. У Каменская ж она Я Каменская. памятаю, так. Ну, там некие роли, там, я казала уже, прохожая, вельмі добрая, такой, мимо главной героини могу пройти туды-сюды, запытать добрый день, там, ну, вось некое такое. А у меня было такое, я знялася с Каневским. Так, ну, тэлефануюць, тут нейкае здарэнне яны знімалі, вось, і кажуць, трэба прыйсці там і зняцца. Ну, такая проходная роля такая. Мы з ім пазнаёміліся. Ён мяне пытае, вас як зваць? Я говорю, Вольга, а вас? А ён такой, Леонид. Я думаю, ну, как по отчеству. А он такой, Леонид. Так я настаиваю, я поняла, все. Вот, и он говорит, вы моя соседка. Вы, говорит, главное, не волнуйтесь, добро. Я подойду, нечто запытайся и пройду. Я добро. И вот мы не репетировали. Кино уже здымаецца, трек ідзе. Ну вы ведалі, што трэба было сказаць? Не, А, не. ну Вот так. вы суседка, я вас сустрэну і нешта запытаць, но не казалі што. І гэта было так цікава. І вось я такая суседка. Он мне бачыць, о, добрый день, добрый день. Ну як дзеці, як муж? Я так думаю, а як? Я добра кажу. А дзеці як? І дзеці, кажу, добра. Все, ну, да пабачэння, я кажу, да пабачэння, вся роля. А гісторыя была ў тым, што муж знік з дзецьмі, так? Ну, нет, там история другая была, но и коли зняли, сказали, вы вельмі добра сыграли. Потому что, ну, а як дрэнна сыграць, калі ты не ведаеш, што табе іграць? Это так натуральна, так, муж, дети. Вот такі цудоўны опыт. Больше ні з чым подзяліцца не могу. Алексей, А у вас у меня былі такое, ну, некалі Ну, я у нейкія кастинги там Не, кастинги былі, яны праходзяць, но праходзяць міма. Зноў міма. Проходные. Проходные, так. Некалі я ў нейкай рэкламе тут у Віцебску знімаўся. Ну, безумоўна, хацелася нешта паспрабаваць. Ну, тэатр для мяне, ну, гэта тэатр. А на кіно ўсё-таки трэба, мне здаецца, вучыцца. Ну, не атрымліваецца у мяне неяк у кіно. Ну, вось так неяк. Гэта ўжо іншае зусім. Ну не, паспрабаваць-то можна, но я кажу, кастинги праходзяць міма мяне. Я прыхожу, сказаў, як завуць, рост, вес і пайшоў. А яшчэ у нас часу ўжо амаль што не засталося. І ўжо зусім хутка святы навагоднія, да? Вельмі хутка. Вось ці радаснае для вас свята, таму што мы ўсе ведаем, што для вас гэта такі сапраўдны, такі цяжкі рабочы марафон. Да, вось гэтыя ранішнікі, спектаклі адзін за адным. Адчуваецца свята? Вось святочны настрой? Пакуль няма снегу, нічога не адчуваецца. Але калі у нас свята... За такой колькасцю спектаклю вы яго і не ўбачыце. Калі ён выпадзе, мы проста сфотаграфуем і дашлі. Все-таки настрой у нас з'яўляецца тады, калі мы уже пачынаем рэпетыраваць. Пакуль гэтага няма, і, ну, так, абычны дзень, все. Таму вось так неяк. І неяк яно праходзіць, так, Ольга? Так. Не сумуй. Ну, вось. Іван глядзіць насцярожана, і у яго нешта ёсць. Ой, дякую вам. Кветкі. Так не сумавалі. Дякую вам, вялікі. Так, мы віншуем, таксама далучаемся да віншаванню, да бенефіса і просто кажам агромністы шчыры вось такі дзякуй за вашы ролі і вам, Ольга, і вам, Алексей, таму што і заўсёды жаданыя госці ў нашай студыі. Вось, таму новых роляў, новых спектакляў,
Ну і новых узнагарод хоць і няма куды ўжо там ставіць, да? Ну і каб у гэтым кабінеце, дзе мастак сядзіць, каб заўжды Было адчынена. дзверы былі адчынены і заўжды з радасцю сустракалі. Вось. І з 25-го кабінета абавязкова даставаць што-небудзь і паказваць, таму што я думаю, што шмат людзей, хто прыходзіць ужо на дарослыя спектаклі, можа ўбачыць такія лялькі, з якімі яны раслі яшчэ калі-небудзь. Вось. Дзякую, што прыйшлі. А зараз давайте паглядзім таксама нашага Александра Карэнмана. Можа дзе-небудзь і блукае ён якраз каля беларускага тэатра «Лялька», не ведаем. Зараз паглядзім, хто патрапіў да яго ў тэлек. Всем привет, ребят, меня зовут Саша Каренман, это «Попади в телек». Вы видите, какая погода на улице. Все растаяло. Говорят, что в такое время свирепствует грипп. И есть народное средство от этого недуга, как чеснок. Ну, по крайней мере, для профилактики. Сегодня мы узнаем, как к нему относятся жители нашего города. А именно, как люди реагируют на запах чеснока. Погнали. Как вы к запаху чеснока относитесь? Положительно. Если бы вам предложили поцеловать мужчину, который поел чеснока, как бы вы поступили? Поцеловали бы или нет? Конечно. Любимого мужчину даже с чесноком. Ну, лично я отношусь положительно, да, к То люблю есть, чеснок. если девушка покушала чеснока, предложила вам ее поцеловать, вы как бы... Ну, если она красивая достаточно. То есть, какой уровень красоты по шкале от 1 до Меган Фокс должен у девушки быть, чтобы вы позабыли о том, Ну, у нее что... как минимум должны зубки напоминать зубчики чеснока. Как вы относитесь к запаху чеснока? Нейтрально. То есть, если бы парень, ваш гипотетический парень, покушал бы чеснока и полез бы к вам целоваться, вас бы это оттолкнуло, либо как бы вообще никакой разницы? Ну, как бы вообще запах не очень нравится, но... Как вы относитесь к чесноку? Положительно. Если девушка поела чеснока и лезет к вам целоваться, ваша реакция? Молодец, но целоваться не буду. Почему? Вы же положительно относитесь. Ну, положительно. Жена заругает просто, да? Против чеснока ничего не имею, но... Против запаха? Ну, против запаха, как сказать, в принципе, тоже нет. Но если это... Если мужчина предлагает вам поцеловаться с вами. Говорит, иди сюда. А вы почувствовали, что вот от него несет чесноком. Вы как поступите в этой ситуации? Ну, конечно, напрямую не скажу, чтобы не обидеть человека, но, наверное, всячески попытаюсь этого избежать. Вот, все, с вами лучше не шутить, хорошо? Спасибо, Иван. Как вы относитесь к запаху чеснока? Хорошо. Нехорошо? То есть, если к вам лезет мужчина целоваться и от него пахнет чесноком, то вы сразу отказ, да? А если не пахнет чесноком? И к вам лезет мужчина целоваться? Ну, все равно отказ. Значит, нет никакой разницы, вот видите. А вы так плохо к чесноку относитесь. Ну, вообще я люблю этот продукт. Если мужчина к вам лезет целоваться и от него пахнет чесноком, ваша реакция? Ну, реакция, конечно, не очень приятная, будем так говорить, но все это... Ну, поцеловаться можно. Если хочется, да? Хорошего дня, спасибо большое, крепкого здоровья. Спасибо. Вот видите, не так уж и боятся люди чеснока. А значит, что мы не встретили, по крайней мере, ни одного вампира в нашем городе. На сегодня все, пока. Вось Александр Карэнман мог бы працаваць у тэатры «Лялька», таму што Ці ён мог бы лялькай працаваць? Марыянеткай? Не, яму больш зручней вось людзьмі нават неяк управляць, кіраваць. Добра, а я спадзяюся, што сёння ўсё атрымалася у нас весела, сапраўднае свята такое, таму што калі прыходзяць акцёры тэатра «Лялька», заўжды гэта свята. Ну і свята, калі я тут, ты побач, і ўсё у нас цудоўна. На гэтым мы з вамі развітваемся, напрыканцы наш музычны нумар. Узорны аматарскі калектыў «Альтанка». Нясумнага вечара і пакуль. Знову я вертаюсь в родний край.
белых рамайчыны, где на узгорьях кветок древле небо край мне близкий, и як життю один. Знов я йду у дивный гай, где на траве роса цветает. Там, Даня, вёж, щодня пливе птушиний гай. Это все моя земля святая. Только дома мне душой жить, а чужих далеких стежах солнца пить, як воду з небес, и горькоты земной не ведать. За небо край тяче река, и у струнки берег хвали вьются. Там меж облаков вольных песней жаурука, и у тишиню зеленую и льются. Знов я иду у дивный гай, где на траве роса цветает. Там, Даня, вёж, щодня пливе птушиний гай. Это все моя земля святая. Только вдоль своих берез не отшут лагодным летом. Солнце пить, як воду з небес, и горькоты земной